штосьці такое з рэгіянальнага мне прыгадваецца ўжо слова бабулі маёй. Гэта сінонім да слова дранік. Але у мяне з ім такая гісторыя звязаная, што мне мой старэйшы брат, на 10 гадоў старэйшы за мяне, рэкамендаваў яго не ўжываць. Чаму? Бо сінонім да слова дранік, вось такі рэгіянальны ў нас, гэта слова драч. А калі дранікі, адпаведна драчы, калі іх шмат. І мне вось брат на заклік: брат, хадзем, там драчы есці. Брат сказаў: хадзем, але вось моя табе парада. Не кажы гэтае слово у школе, у горадзе, бо засмяюць, будуць смяяцца. Я спытаў, чаму, і ён сказаў: можа потым, зразумееш. Праз пэўныя асацыяцыі, так, з расейскім словам, там, слэнгавым нават. Так. Зрэшты, яно не такое ўжо і слэнгавае, яно мае свае укаранёныя і зафіксаваныя слоўнікамі як бы значэнні і тарку, тое, што ў вас называюць на захадзе тарка. Тарка, так. Так, і называлі і драчка таксама. Дзерці, бульбу. Калі мы таркавалі, то што вы рабілі? Драчылі, атрымліваецца.